Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. У студыі для вас працуе Зміцер Лукашукі. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. Апошнім часам значна актывізавалась прапагандистская прарасійская работа в інфармацыйным полі Беларусі. І размова нават зараз ідзе не пра тэлеканалы расійскія альбо афіцыйна зарэгістраваныя ў Беларусі расійскія СМІ, а пра розныя інтэрнэт-рэсурсы, якія актыўна вядуць беларускую працу. Про тое, што гэта за рэсурсы, адкуль яны ўзяліся, якая ў іх мэта, мы сёння і пагаворым з маім госцем у студыі, а гэта палітолог, дырэктар ІСТ-цэнтра Андрэй Елисеев. Добрый день, Андрей. Добрый день. Андрей, вы зрабілі такой топ антыбеларускіх прарасійскіх сайтаў, якія працуюць у нашым беларускім інфармацыйным полі. А для пачатку вот просто цікава, з чаго вы раптам узяліся даследаваць гэтую сферу? Гэтая з'ява пачала набываць важнасць каля 3 гадоў таму. Тады гэта быў толькі пачатак, і калі я і мои калегі пачыналі даследаваць гэта ў канцы 16-го года, мы ўжо тады бачылі в онлайн-прасторы асобныя інтэрнэт-рэсурсы, якія рэгулярна публікавалі розныя антыбеларускія публікацыі, прапаганду, дэзінфармацыю, але тады яно было на куды меншым узроўні. За апошнія 2 гады адбыліся надзвычайныя зрухі у горшы бок. За апошнія 2-3 гады рэзка павялічылася колькасць рэсурсаў саміх сабой, іхная скаардынаванасць. Мы зараз гаворым пра 10-40 сайтаў, якія час ад часу публікуюць нейкія антыбеларускія матэрыялы, прычым каля 15 з іх выключна па Беларусі. І часткова сайты, якія раней спецыялізаваліся, скажем так, па Украіне, Сірыі, яны дадалі асобныя рубрыкі на Беларусь. Паколькі гэты феномен набывае всё большую важнасць, то я як даследчык не мог гэта абмінуць, і гэтая тэма зацікавіла мяне. Ну вось я гляжу, адкрыў адмыслова такі ваш топ антыбеларускай прапаганды і канспіралогіі за студзень. Ці можна так вот распісаць все ж таки, па якіх крытэрах вы ўсё ж таки адбіралі ў гэты топ пэўныя рэсурсы, хто яго ўзначальвае, і сам гэты топ, ён дзеліцца на нейкія там, ёсць нейкая градацыя? Я б не казаў, што гэта топ, гэта хутчэй падборка шэрагу найбольш дзікунскіх выпадкаў, мабыць, прапаганды і канспіралогіі. Скажам, працягам месяца колькасць матэрыялаў, якія змяшчаюць некую яўную прапаганду, канспіралогію, скіраваную на беларускую аўдыторыю, налічвае дзесяткі матэрыялаў. Так? Я просто адабраў 7-8 найбольш такіх яскравых прыкладаў, якія прадстаўляюць розныя прапагандысцкія наратывы. Гэта могуць быць і наратывы, якія ставяць пад сумнеў існаванне асобнага беларускага народа, і гэта могуць быць не абавязкова антыбеларускія наратывы, але скіраваныя на беларусаў антызаходнія, пра тое, што там балтыйскія краіны надзвычай залежныя, там марыянеткі захаду, Польшча марыянетка захаду, антыукраінскія наратывы, бо на беларускую аўдыторыю працуюць не толькі ўласна матэрыялы, якія дыскрэдытуюць беларускую гісторыю, нацыянальных герояў, ставяць пад сумнеў існаванне беларускай мовы, напрыклад, а таксама вялікая колькасць антыукраінскіх і антызаходніх наратываў і канспіралогій. Ну і вядома, гэта з цягам часу можа змяняцца, скажам, калі зараз ідзе гэтая тэма каранавіруса, все болей матэрыялы з'яўляюцца на гэтую тэму надзвычай канспіралагічных, якія дыскрэдытуюць в асноўным захад як каранавірус, як спараджэнне штучнае у заходніх лабараторыях, каб нанесці шкоду Кітаю. Дзесьці там у Вашынгтоне ці у ЗША ці у ЕС прыдумалі каранавірус, запусцілі яго ў Кітай, каб ён з Кітая пайшоў. Так, ўсё болей публікацый пішуць пра тое, што гэта штучнае ўтварэнне з натаўскіх лабараторый, што такім чынам Захад хоча пакараць Кітай,
і мабыць таксама хаўрушнікаў Китая. Цікава, што адзін з псеўдарэгіянальных беларускіх сайтаў увогуле напісаў пра тое, што, маўляў, беларуская апазіцыя плануе скарыстаць каранавірус, каб абарваць прэзідэнцкую кампанію, і што, маўляў, беларуская апазіцыя плануе заразіць мільёны беларусаў з тым, каб займець палітычныя выгоды з гэтага. Тут вось адразу рэагуюць, нават не ведаю, слухачы, гледачы, ці гэта такая рэакцыя, можа быць. Не будем абражаць наших каментатараў, але тым не менш нам сцвярджаюць, што без субтытраў слухаць напружна нашу размову. Узнікае пытанне, субтытры на якой мове яму патрэбныя і лепш слухаліся б, там па-ангельску, ці па-французску, ці па-украінску, ці па-кітайску. Вот дзіўная рэакцыя ў людзей. Субтытры на што ўвогуле? Вот нашай размовы. Ну трэба запытаць, пра якую мову, ці што маецца на ўвазе? Ну вот мне таксама дзіўна, што маецца на ўвазе, і таксама ўсё ж такі, калі гаварыць пра гэтыя медыярэсурсы, вот наратывы пра тое, што, скажем так, можа быць не наўпрост на Беларусь скіраваныя, калі гаварыць, наколькі ўсё ж такі павялічыліся матэрыялы апошнім часам, якія скіраваныя такой напоўненыя антыбеларускай нейкай прапагандай, што Беларусь гэта краіна, можа быць, нейкая такая штучна створаная і недакраіна, як вот пра Украіну кажуць, што беларускай мовы не існуе, ну і так далей. Я не падлічваю колькасць такіх матэрыялаў, гэта нейкая дадатковая праца, якая не ведаю, ці мае сэнс, але матэрыялы, якія робяць прамоцыю так званаму рускаму свету і якія гавораць пра тое, што беларусы гэта частка расійскага народу, пра тое, што беларуская мова гэта штучная, яны традыцыйна з'яўляюцца. Гэта я не бачу нейкай звышнавалы ці там дынамікі, што яны раптам знікаюць, потым з'яўляюцца. Гэта адзін з самых асноўных прапагандысцкіх наратываў, так, які закліканы, скажем так, парушыць і дыскрэдытаваць беларускую ідэнтычнасць, гэтаксама як і украінскую. І таму гэтая заява пра тое, што беларусы і украінцы гэта частка расійскага народу, пра тое, што будучыня Беларусі, паспяховая будучыня Беларусі мажлівая толькі ў саюзе з Расіяй, гэта адзін з асноўных, калі не асноўны такі прапагандысцкі наратыў, таму ён гуляе ўвесь час. Калі казаць пра тое, вот ўсё ж таки было сказана, што за апошні час такіх вось сайтаў з'явілася значная колькасць, але тым не менш, вот журналісты таксама ўсё ж таки манітораць інфармацыю, і мне было дзіўна даведацца пра такую колькасць сайтаў, і ўзнікае адразу пытанне, а наколькі ў іх вялікі ахоп, што яны з сябе ўяўляюць? Не ўсе з іх маюць вялікі ахоп, болей за тое, большасць мае, хутчэй, малы. Тут справа, вядома, грошай і часу, так? Бо гэта ўсё не можа, значыць, момантам развіцца. Мы бачым, што тыя сайты, якія былі створаныя раней, якія былі створаныя 3 і болей гадоў таму, яны ўжо зараз маюць немалую аўдыторыю. Тыя сайты, якія былі створаныя год-два таму і дзе відавочна не ўкладаліся нейкія значныя рэсурсы, у іх сапраўды малая аўдыторыя, але яны, тым не менш, з цягам часу набіваюць колькасць эксклюзіўных матэрыялаў, так? Матэрыялаў, якіх становіцца ўжо там сотні, і якіх патэнцыйна ў будучыні можна карыстаць, уносячы нейкія малыя змены. Таму гэтая праца, гэтыя натыўныя матэрыялы, якія робяць гэта нават непапулярныя сайты, гэта фактычна не пустая праца, бо яна можа быць карыстаная ў будучыні гэтай прапагандысцкай сеткай. Зусім недавно была прынятая канцэпцыя інфармацыйнай бяспекі. Усё ж таки
калі сыходзіць з гэтай канцэпцыі і важнасці інфармацыйнай бяспекі, дзяржаўнай палітыкі, гэтыя сайты і такого кшталту матэрыялы, яны парушаюць неяк вот гэтую канцэпцыю, супраць яе ідуць, наколькі ўсё ж такі дзяржаўныя адпаведныя структуры павінны і мусяць звяртаць увагу на такія публікацыі. Сама канцэпцыя яна задае даволі шырокія рамкі, так, а тое, ці парушаецца нейкі закон, гэта ўжо вядзецца гаворка про канкрэтныя заканадаўчыя акты. Тут, вядома, Міністэрства інфармацыі, там, праваахоўным органам судзіць, ацэньваць нейкія канкрэтныя матэрыялы. Вось нядаўна спадар Жук заявіў, што, маўляў, існуе пагроза, што прапаганда антыукраінская можа там перакінуцца на Беларусь. Я лічу, што ён з аднаго боку мае рацыю, з іншага боку ён спазніўся гады на 2, бо гэта ўжо фактычна адбылося ў онлайн-прасторы. Калі не казаць пра тэлебачанне, менавіта онлайн-прастору, дык вось гэтая кампанія прапагандысцкая, яна ўжо набыла вельмі канкрэтныя абрысы. То бок ёсць ужо нейкія канкрэтныя ярлыкі, якія навешваюцца там на пра беларускіх людзей, скажем так, там нейкія словы як там змагары, так, спачатку гэта было ўжывалася там, калі вы паглядзіце нейкія матэрыялы прапагандысцкія гады 3 таму, гэта ад пачатку ўжывалася да там дзеячоў апазіцыі, дэмакратычнай апазіцыі, так. Зараз усё часцей шэраг рэсурсаў выкарыстоўвае гэта як такі тэрмін, абагульняючы для ўсіх там пра беларускіх людзей. Гэта такі нейкі такі прыклад, падобнасць да слова бандераўцаў, дачынення да там праўкраінскіх людзей, напрыклад, якія там часам ужываюцца, так. Ёсць ўжо вельмі канкрэтная там блок наратываў, які ўжываюцца. То бок ёсць сетка сайтаў і там паблікаў у сацыяльных сетках. І таму ўся вось гэтая механіка, так, інфраструктура прапагандысцкай кампаніі антыбеларускай, яна ўжо створаная. І тут гаворка проста пра тое, як яе маштаб будзе пашырацца, ці будзе пашырацца з цягам часу. А так усе вось гэтыя абрысы да антыбеларускай прапагандысцкай кампаніі, яны ўжо створаныя і там год-два таму. Ўсё ж такі, а наколькі гэтая кампанія на дадзены момант уплывовая? І вот сыходзячы з тваіх слоў, я так разумею, што там, скажем, можна там по-рознаму ставіцца да прапагандысцкай беларускай дзяржаўнай машыны, но яна атрымліваецца, што не злавіла момант, ўсё ж такі павінна быць нейкая антыпрапаганда, ніякім чынам не працуецца вот на гэтую, у гэтым накірунку. Калі казаць пра нейкі адказ беларускай дзяржаўнай медыйнай машыны, ён ёсць, але вельмі спецыфічны. Ну, мы ж ведаем, што, напрыклад, летась на тэлеканале АНТ, напрыклад, запусцілі там штотыднёвую рубрыку «Антыфейк». Але ў выніку, калі вось мы паглядзім выпускі гэтага антыфейка, мы бачым, што большасць з іх канцэнтруюцца не на феномене пракрамлёўскай дэзінфармацыі і прапаганды, а працягваюць вось гэты былы тренд на тое, каб дыскрэдытаваць беларускія незалежныя СМІ, маўляў, яны не так нешта інтэрпрэтавалі, ці там нейкія, маўляў, заходнія варожыя дзеянні, вось глядзіце, там назіральнікі, гэта ўсё фейк і так далей. То бок і гэты адказ беларускай дзяржаўнай машыны, ён вельмі спецыфічны. Як бы бачна, што ёсць пэўнае разуменне небяспекі вось гэтай з'явы прапагандысцкай, але гэтая машына, яна рухаецца паводле той каляіны, якой яна рухалася гады да гэтага. Таму адказ вельмі неадназначны. Такой рэакцыі, хай можа быць з пэўным запавольваннем, але увогуле не назіраецца на тыя вот фейкі, якія прапаганду і канспіралогію, якія распаўсюджваюцца праз гэтыя вось антыбеларускія прапагандысцкія расійскія рэсурсы. Не, мы бачым некаторыя кейсы, вось, напрыклад, пару выпускаў таму антыфейк прайшоўся па Жырыноўскім, які там сказаў, што, маўляў, там Беларусь гэта частка расійскага свету, нешта падобнае. Там гэта такі прыклад, калі тэлеканал прайшоўся па нейкім асобным расійскім палітыку, а не па там сайце сеткі.
Мы ведаем, вядома, заявы Лукашэнкі пра тое, што ён заклапочаны гэтай з'явай. Асабліва, вядома, вось пасля сустрэчы з Пуцінам месяц таму. Чаму, на мой погляд, увогуле тады менавіта гэта всплыла, бо менавіта ў канцы студзеня, у пачатку лютага з'явілася вельмі вялікая колькасць матэрыялаў, якая дыскрэдытавала не тое, каб беларусаў, там беларускі этнас, культуру, а прайшлася менавіта па ім асабіста. І былі дзесяткі матэрыялаў на тое, што Лукашенко пойдзе лёсам Януковіча і, значыць, другі чалавек у Ростове і так далей. І я лічу, што менавіта гэтая навала матэрыялаў, якая раптам пайшла персанальна па Лукашэнку, яго заклапоціла. Такім чынам можна сказаць, што уладная машына, як і дзяржаўных медыя, так і самой беларускай улады, яна, можа быць, актывізуецца ў тым выпадку, калі закранаюць ці, там, скажем, нападаюць на кіраўніка Беларусі, але слаба рэагуе, калі ўвогуле там рэагуе на нападкі на беларускую дзяржаўнасць, беларускую культуру, беларускую мову і гэтак далей. Сапраўды, выглядае збольшага так. Менавіта, калі адбываецца актывізацыя матэрыялаў, якія там персанальна падрываюць, нават пагражаюць Лукашэнку, тады з'яўляюцца нейкія афіцыйныя заявы на гэты конт. Тым часам, як не бачна нейкай добрай рэакцыі на тыя матэрыялы, якія агульна там дыскрэдытуюць беларускую дзяржаўнасць, культуру ці мову. Ці можна сказаць, што ўсё ж таки вот гэтыя рэсурсы, мы пакуль гаворым не пра такія вялікія, шырокія, афіцыйна зарэгістраваныя каналы, а вот менавіта пра такія рэсурсы, большай часткай маргінальныя, але канкрэтна антыбеларускія, што наколькі вялікая пагроза ад іх? На добры лад мусіць быць сацыялагічнае даследаванне, якое б паразмаўляла з людзьмі рознага веку, якія жывуць у розных рэгіёнах, і выявіла, наколькі яны транслююць вось гэтыя прапагандысцкія наратывы. На мой погляд, увогуле вось уздзеянне іх, яно даволі вялікае, але тут таксама нелёгка паглядзець, у якой ступені гэта наступства онлайн прасторы і ў якой тэлебачанне, бо вялікая колькасць людзей мае тэлебачанне як асноўную крыніцу інфармацыі, нават не інтэрнэт. Ну, калі мы перадусім гаворым пра людзей сталейшага веку, так. І, вядома, расійскія тэлеканалы таксама вельмі папулярныя. Яны сваю павестку, асабліва міжнародную, вельмі прамоўцяць, што да Украіны, напрыклад, і іншыя тэмы. Таму, калі мы паглядзім на тыя апытанні сацыялагічныя, якія ўжо зараз ёсць, мы бачым, што гэтыя меседжы прапагандысцкія, яны як менш на палову людзей уплываюць. Цяжка сказаць, у якой ступені інтэрнэт мае ўсё большую ролю ў гэтым. Але паколькі ўсё больш людзей карыстаюцца інтэрнэтам, паколькі гэтыя сайты таксама пакрысе набываюць аўдыторыю, то мы можам меркаваць, што гэты ўплыў, вядома, павялічваецца. Я не один раз чуў пра тое, што вот ўсё, што адбылося ў Крыме, то, што адбылося ў Донбасе, і што кажуць, што ўсё это пачыналася з такой прарасійскай прапаганды, прапрацоўкі мазгоў рознымі вот нейкімі там прарасійскімі СМИ. Ну, я думаю, что там у 10-м, до 14-го года, может, не так были распаўсюджаныя, не такое значэнне мелі інтэрнэт, розныя рэсурсы, тады былі там газеты, нейкія там улёткі, там і гэтак далей. Але ўсё ж таки, ці можна параўноўваць, ці можна казаць, што вот, глядзіце, у вас пачынаецца тое, што некалі было ў Крыме і на Донбасе? Можна бачыць некаторыя падабенствы, вядома.
Хаця як вы слушна сказалі, тут з цягам часу вся гэтая навала прапагандысцкая, яна менавіта пачалася ўжо з 14 года, так? Але, вядома, гэты базіс, ён ствараўся нашмат раней за гэта. Гэта і тэлебачанне, і гэта і паблікі ў сацыяльных сетках. Не трэба забываць, што нават не сайты в інтэрнэце, калі мы говорим пра інтэрнэт, скажем, там нейкія паблікі ў ВКонтакце, яны таксама з'яўляецца такім важным чыннікам, які ўплывае на свядомасць людзей. І вядома, нейкія групы, якія там ставілі пад сумнеў украінскую дзяржаўнасць, так далей, яны існавалі і да 14 года. Паколькі у рэгіёнах Беларусі, Украіны, ва ўсходняй Еўропе увогуле даволі слабыя рэгіянальныя СМІ, дык даволі багата людзей, якія жывуць у малых гарадах, яны карыстаюцца там навінамі з мясцовых паблікаў, так? І гэта таксама важная прылада ўплыву. Зараз паспрабуем прааналізаваць, можа быць, такія афіцыйныя сродкі масавай інфармацыі, якія тут на Беларусь транслююцца. Ужо ўзгадалі тэлебачанне, але апроч тэлебачання ёсць сумна вядомы спутнік Беларусь. Вот як вы ацэньваеце яго дзейнасць? Ўсё ж такі ён больш абмежаваны беларускім заканадаўствам. Сапраўды, ён больш абмежаваны беларускім заканадаўствам, менавіта таму у матэрыялах спутніка Беларусь няма такой адчайнай антыбеларускай прапаганды, якая там ставіць пад сумнеў існаванне беларускай мовы, напрыклад, ці дыскрэдытуе нацыянальных герояў. Там, тым не менш, ёсць увесь той самы набор прапагандысцкіх наратываў антызаходніх, антыукраінскіх і папрасоўванні рускага свету, які ёсць у іншых там меней папулярных рэсурсаў. Якім чынам спутнік Беларусь дзейнічае? Ён размяшчае звычайна гэтыя прапагандысцкія меседжы не ў навіновых артыкулах, а гэта транслюецца праз радыёпраграмы, відэопраграмы, праз вельмі спецыфічную падборку калумністаў і гасцей, якія запрашаюцца на аўдыё-відэаэфіры. І такім чынам гэта дазваляе спутніку і, дарэчы, не толькі ў Беларусі, а рэдакцыям у іншых краінах казаць, што, маўляў, глядзіце, мы за нейтралітэт, мы распавядаем недамоўленае, так? Мы даем, маўляў, голас усім, але вельмі бачны крэн на людзей з вельмі асобнай спецыфічнай думкай. І бачна, што вельмі вялікую частку эфіру спутнік Беларусь, разбаўляючы з людзьмі, якія звычайна не транслююць там дэзінфармацыю, прапаганду, даючы вось гэту вялікую частку эфіру, такім чынам гэтыя самыя людзі, якія там носьбіты заходнія расійскай ідэалогіі, там імперскай і так далей, яны транслююць усе гэтыя наратывы. Такім чынам тут падбор гасцей, але вот я шмат чуў ад, ну, скажем так, актывістаў, не актывістаў, але просто людзей з дэмакратычнай супольнасці Беларусі пра тое, што вот мы на спутнік не ходзім, хоць яны нас і запрашаюць, то што, атрымліваецца неправільная пазіцыя? Цяжка сказаць. Справа ў тым, што калі ёсць пэўная рэдакцыйная лінія, так, і калі... Ну, хорошо, вот запросили человека на эфир. Там я ведаю, что у спутника такие же самые есть эфиры, як вот у нас зараз с тобой идут. Прямой эфир, видеотрансляция. Пришел там, до прикладу, ну, я не ведаю кто, там, починаючи от Лебедьки, там, заканчиваючи там Кастусёвым, до прикладу. Ну, что яны зробяць? Яны ж не выражуць яго тое, што ён захоча сказаць. Вядома, так і ёсць. І спутнік тут не дзейнічае тапорна. Ён не запрашае, значыць, усіх людзей, значыць, з нейкай там імперскай, заходнерусійскай ідэалогіі на свае эфіры. Ён таксама іх разбаўляе нейтральнымі людзьмі. І, вядома, там іхная размова не абразаецца. Гэта такі разумны падыход, ён меней тапорны. Калі вы прыходзіце ў там салон, аўтасалон, хочаце выбраць аўтамабіль, вас там пачастуюць там смачнай кавай, рагалікамі, так, але, ну, тут як бы кавы і рагалікі гэта проста
спосаб дайсці да вас, каб вы там набылі вось гэты тавар значны, так? Гэтаксама і такія агенцтвы, як Спутнік, так? Яны не забіваюць весь свой эфір прапаганды і дэзінфармацыі. Больш за тое, калі вы возьмеце навіны Спутніка, то большасць з іх яны адпавядаюць журналісцкім стандартам, гэта нейтральныя навіны і так далей. Тут просто, калі паглядзець у глыбіню, ёсць болей тонкія метады маніпуляцыі, і калі паглядзець асабліва на радыё і відэаэфіры, то вядома, з-за вось гэтай вялікай значнай колькасці людзей ўсё-такі з вельмі адмысловымі поглядамі, гэтыя прапагандысцкія меседжы, яны просто непазбежна дойдуць да чалавека, які рэгулярна спажывае медыапрадукт Спутніка. То я вярнуся. Ўсё ж таки на запрашэнне такіх каналаў можна іх не любіць, але ці трэба іх выкарыстоўваць для данясення свайго пункту гледжання? Я просто ведаю аднаго грамадскага актывіста з дэмакратычнага лагера, якога папракалі тым, што ён піша матэрыялы на адзін з такіх інтэрнэт-рэсурсаў відавочна прарасійскіх, такіх, скажем так, якіх беларуска-арыентаваныя людзі не любяць. І ён тлумачыў это тым, што ён мае магчымасць да іншай аўдыторыі данесці свой пункт гледжання. Ці спрацуе гэта тут, у такім выпадку? Мажліва, на нейкую малую частку людзей спрацуе, але хутчэй на яшчэ большую частку гэта паўдзельнічае у адваротным кірунку, у сэнсе гэта злегітымізуе іншы таксічны контент гэтага ресурса, так можа адбывацца. Таму гэта мусіць быць выбар кожнага чалавека, так, узважаны. Бо з аднаго боку сапраўды можна казаць, што такім чынам я выкарыстоўваю канал данесення альтэрнатыўнай інфармацыі тут, так, але з іншого боку трэба разумець, што для гэтага ресурса гэта, напэўна, выкарыстоўваецца як сродак легітымізацыі, такім чынам, каб менавіта потым выйсці і сказаць, што, глядзіце, гэта проста нейтральная пляцоўка для людзей з рознымі поглядамі. Можа быць, сапраўды нейтральная пляцоўка, ці можа не нейтральная пляцоўка, мы ж тут усе за свабоду слова. Я вярнуся да гэтай думкі, што якую пагрозу гэта тое, што мы маем зараз в інтэрнэт-прасторы, у тых же самых сацыяльных пабліках, сетках стварэння такіх паблікаў, працуе на дэмакратызацыю нашага грамадства, паказвае свабоду слова, мы ж тут усе такія дэмакраты. Як думаеце, якую пагрозу гэта нясе, калі, напрыклад, той самы Спутнік ставіць каментар Анатолія Вассермана, вядомага гульца інтэлектуальных гульняў, у якім ён кажа наўпрост, што, маўляў, Беларусь і Расійская Федэрацыя — гэта дзве часткі Расіі, якія непазбежна мусяць уз'яднацца. Калі бясконца паўтараць наратыў пра тое, што беларусы як асобны этнас не існуе, пра тое, што захад гэта нейкі варожы амаральны гулец, і пра тое, што будучыня Беларусі мажлівая толькі ў саюзе з Расіяй, вядома, гэта будзе непазбежна ўздзейнічаць на грамадскую думку і будзе такім чынам просто збіваць з панталыку нейкую разумную і лагічную грамадскую дыскусію. Таму вядома, калі ўплывовыя інфармацыйныя рэсурсы, мабыць, пад крыху іншым соусам падаюць вось гэтую падборку, такую вельмі дакладную падборку наратываў, гэта мае ўплыў на грамадскую думку. І свабода слова, яна ж не мае абсалютнай значнасці, у тым сэнсе, што свабода слова, яна мае пэўную мяжу, якая не мусіць пераходзіць на
там, напрыклад, дэманізацыю асобных сацыяльных групаў, так, свабода слова яна не мусіць вылівацца у нейкую дэманізацыю, напрыклад, беларускамоўных людзей ці дэманізацыю той часткі грамадства, якая празаходняя. А менавіта гэта адбываецца на шэрагу рэсурсаў. Таму ёсць з правам праведзеныя рысы паміж легітымнай свабодай слова і паміж там вось пераходам гэта чырвонай мяжы, калі слова можа займець ужо адмоўныя наступствы для грамадства, для асобных грамадскіх групаў. Алекс Кузьмін задае тое ж пытанне, якое я планаваў таксама задаць напрыканцы нашай размовы. Можа быць, яшчэ не самы канец, тым не менш важнае пытанне. Дык што нам рабіць у гэтай сітуацыі? І каму нам? Каму нам? Вот, да, каму нам? Вот, павінны на это ўсё ж таки рэагаваць незалежныя СМІ, павінна рэагаваць дзяржава на ўзроўні, я не ведаю, там ад адміністрацыі прэзідэнта і да РОД, ці дзяржаўныя нейкія сродкі масавай інфармацыі. І ці трэба рэагаваць увогуле? На добры лад, вядома, на гэта ўсё мусіць быць адказ не просто там дзяржаўных органаў ці там нейкай часткі грамадства. Гэта мусіць быць зладжаны адказ, так? Мусіць сваю працу рабіць і дзяржава, і беларускае грамадства. Болей за тое, калі беларуская дзяржава з нейкай прычыны чамусьці зачыняе на гэтыя вочы ці робіць недаволі, таму ніхто іншы за беларускае грамадства нешта не зробіць. І тут стаіць пытанне першае пра тое, каб інфармаваць грамадства Беларусі пра тое, што гэта існуе, пра тое, што гэта не легітымныя думкі нейкіх мясцовых жыхароў, прытым там нейкай іхняй большасці, што гэта зладжаная кампанія, якая праводзіцца вонкавымі акторамі, што у ёй удзельнічаюць часта замежнікі, нават не беларусы. Гэта калі вы возьмеце і аўтараў артыкулаў на гэтых сайтах і гасцёў гэтых радыё, відэапраграмаў, асобных рэсурсаў і так далей, шмат хто з іх увогуле не грамадзяне Беларусі. І такім чынам трэба, па-першае, інфармаваць беларускае грамадства пра тое, што гэта адмысловая кампанія, гэта не проста легітымныя думкі нейкіх мясцовых жыхароў. Па-другое, трэба ствараць нейкія механізмы, каб ад гэтага адбівацца. Я ўсцешаны, што беларускія медыі ўсё больш звяртаюць на гэта ўвагу і публікуюць матэрыялы, якія пераправяраюць нейкія факты і ўвогуле выстаўляюць нейкія там дзікунскія факты там прапаганды, калі ўжо там, маўляў, Францыск Карына гэта там не беларускі першадрукар, ці ён не першадрукар, ці ён не беларускі, а ён там ужо расейскі і так далей. Таму важна, каб і беларускія медыі, безумоўна, але і простыя грамадзяне, якія, скажам, карыстаюцца там сацыяльнымі сеткамі, каб яны, бачачы гэта, таксама праяўлялі неяк сябе і там выказваліся ці прынамсі казалі сваім там сябрам і калегам, звярталі іх увагу пра тое, што гэта за рэсурсы. І такім чынам ўсё больш людзей будуць усведамляць увогуле пагрозу ад гэтай з'явы, і такім чынам, мажліва, і дзяржаўныя органы будуць болей рэагаваць на гэта, калі ўсё больш беларускіх грамадзянаў будуць зважаць на гэта і пытаць нейкіх дзеянняў. Прагучалі такія словы, што гэта такая злажаная кампанія. Все это, что отбывается. Я шмат чую про новые методы там вядзення войны, гібридная война и гэтак далей. Можна казаць, что гэта нейкі такі, я не ведаю, пачатак, не пачатак, ці ўжо такі працяг гібриднай войны, інфармацыйнай войны супраць Беларусі?
Мне не вельмі падабаецца гэты тэрмін гібридная вайна. Гэтае слово зараз яно ўжываецца ў розных кантэкстах. Справа ў тым, што нейкія такія інфармацыйныя аперацыі, розныя маніпуляцыі і так далей, яны пачаліся не 5 гадоў таму, яны ўжываліся 500 гадоў таму і ў антычнасці, і значыць, калі пачытаць там нейкіх кітайскіх філосафаў пра мастацтва вайны і так далей, пра гэта тады яшчэ вялося, пра гэта гаворыцца, там трэба там увесці апанента ў зман і так далей. Таму тут гібрыда, не гібрыдная, гэтая вся інфармацыйная аперацыі, яны існавалі здаўна, так, колькі існуе чалавецтва. Але сапраўды адметнасць гэтай з'явы ў тым, што яна зараз становіцца ўсё болей масіўнай і зладжанай у тым сэнсе, што калі вы возьмеце там сотні, тысячы артыкулаў з гэтых вельмі спецыфічных рэсурсаў, там дзесяткаў сайтаў, іх усе можна ўплесці ў там 15 плюс-мінус канкрэтных наратываў, так? То бок гэта не проста абы што нейкае разладжанае, адзін публікуе тое, другі тое, трэці тое. Гэта вось уся карціна свету, хто кепскі, хто добры, хто варожы, з кім, значыць, можна збудаваць паспяховую будучыню. Гэта ўсё пляцецца в одну такую карціну вось гэтымі дзесяткамі рэсурсаў і тысячамі публікацый. Менавіта таму я кажу пра зладжанасць, бо вы будете чытаць вось розныя маленькія кавалкі, але ўсе яны кладуцца вось у гэтую вельмі так добра прапрацаваную сістэму наратываў. І таму яны і добра укладуцца, уплываюць на свядомасць людзей, так? Бо калі людзям пастаянна паўтараюць нейкую аналогію, напрыклад, пра тое, што, як зараз вельмі любяць гэта паўтараць у гэтай прапагандысцкай сетцы, пра тое, што, глядзіце, сучасны захад — гэта фактычна нацысцкая Нямецчына. Маўляў, Еўрасаюз, там, Трэці рэйх — гэта быў прататып еўразвяза. Такое вельмі часта дзявядзецца. Вось усюдых нацысты, балтыйскія краіны нацысты, там, Польшча і так далей. І тут, вядома, у людзей як працуе мозг. Яны таксама шукаюць нейкіх аналогій, для кагосьці гэта вельмі добра кладзецца. І вось гэты наратыў, напрыклад, пра нацысцкі захад і пра гэтыя паралелі, яны паўтараюцца у 30-50 розных мадыфікацый, але сутнасць адна. Сутнасць адна, каб людзі правялі вось гэты наратыў пра кепскі, варожы, там, нацысцкі захад. Такім чынам можна падвесці вынік, што вядзецца такая плотная інфармацыйная апрацоўка беларусаў рознымі рэсурсамі з усходу, і трэба супраціўляцца і фільтраваць, што чытаем і што нам спрабуюць давесці. Дзякуй вялікі. Я нагадаю, што ў нас у гасцях быў Андрэй Елісеев, Зміцер Лукашук працаваў для вас у студыі. Гэта быў сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы.